Над усёй нашей краиной, наставивши белые ветрозі крылы, планируют буслы. Их многие и многие тысячи, кто лечил. На вільчиках селянских хат, на древах, на колоннах старых разбуранных палацаў, на сляпах капліц, сярод маладога зялёнага жыта, гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя і не толькі ў гэтыя дні зямлю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёю пад белымі крыламі. І не здзіўляйцеся, дзяўчаты і хлопцы, на дзіўную назву кнігі, якая трапіла да вашых рук. До пэўнай ступені бусел сімвол Беларусі. Вось так і планіруюць буслы. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вами радзіму. І для вас я і хачу, наколькі хопіць маіх ведаў і здольнасцей, расказаць пра яе.